Дэпутат палаты прадстаўнікоў і член праўлення Беларускага саюза жанчын Вольга Петрашова ў рамках рэспубліканскай акцыі «Хлеб на далонях жанчыны» падзякавала за працу і ўзнагародзіла жанчын-хлебаробаў Шклоўшчыны. Усяго ў Шклоўскім раёне жанчыны-камбайнеры працуюць у 3 гаспадарках: адкрытым акцыянерным таварыстве «МКДОР Шклоў», закрытым акцыянерным таварыстве «Ніва» і адкрытым акцыянерным таварыстве «Гавяды Агра». Ангеліна Шэўчык – адна з тых жанчын, якую павіншавалі прама на полі. Ангеліна ў экіпажы з мужам Яўгенам працуюць у адкрытым акцыянерным таварыстве «Гавяды Агра». Цікава, што Яўген і Ангеліна нядаўна згулялі вяселля, усяго 2 тыдні таму, перад пачаткам масавай уборкі збожжавых. Таму мядовы месяц праходзіць за працай. Первый год Жене дали новый комбайн, и нужно был помощник. Ну, сказали, бери кого хочешь. Мы сели в своем кругу семейном, мои родители и мы вдвоем, ну и поговорили, кто за что. Ну, как бы... Единогласно решили. Да, решили все, никто бы не был против, попробуй, понравится, не понравится. Ну вот, попробовала, 3-й год, уже 3-й сезон, пробовать. Отлично работается. Работаем, как и все, трудимся. Ну, как-то веселее. Есть ли какие-то преимущества в том, что с вами работает родной человек? Есть. В чем же они? Ну, как-то спокойно, хорошо на душе. Работаешь спокойненько, всегда вместе. Вот покормит на ходу. Акрамя мноства добрых слоў, сям'я Шэўчык атрымала падарункі ад прафсаюзаў работнікаў аграпрамысловага комплексу і работнікаў культуры, інфармацыі, спорту і турызму.